мінулыя суткі ў магілёўскай вобласці знойдзены мёртвымі тры чалавекі пра гэта паведамілі ў абласным цэнтры эксттрнай медыцынскай дапамогі. Так осіповічаах каля пад'езду знайшлі цела 30цігадовага мужчыны а яго смерти пакуль не установленлена Аднакк сцвярджае спецыялісты яна не гвалтоўная у хоцімскім районе вёс аль-шу2 у памяканні якой не ацяплялася знойдзена цела пенсіянеркі по інформацыі обласного центра эксттраной медыцынской дапамогі жанчына злоўжывала алкаголем таксама характарызуюць яшчэ одну пенсіянерку цела якой знайшли каля гаражнага масіву станцыі буйнічай магілёўскага района усягу за апошнія сутки так бы мовіць з наступствамі ад зімовога надвор'я до медыкаў звернулся 65 чалавек, 9яць з іх з абмаражэннямі у астатніх галалёдныя траўмы.